Эфір «Навіны Віцебскай вобласці», ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Выдаткі перавысілі доходы. Дэфіцыт абласнога бюджэту склаў 155 мільярдаў рублёў. Дэпутаты аблсавета на пазачарговай сесіі ўдакладнілі бюджэт. Карэкціроўка выклікана неабходнасцю прывесці ў адпаведнасць меркаваныя рэальныя доходы і расходы. Большая частка сродкаў ідзе на фінансаванне сацыяльнага сектара. У вобласці забяспечана своечасовая выплата заработнай платы, выконваюцца базавыя сацыяльныя абавязкі. Каб забяспечыць якаснае завяршэнне фінансавага года, уносяцца змены ў асобныя артыкулы крыніц фінансавання, доходаў і расходаў бюджэту. Вносятся также изменения по отдельным позициям доходов областного бюджета. Как я уже отмечал, поступления подоходного налога, они пока ниже плановых данных. Низкий процент обусловлен достижением темпов роста заработной платы к запланированным. Поэтому мы ожидаем, что недопоступит около 110 миллиардов рублей подоходного налога. Кроме того, в связи с ожидаемым невыполнением плана областного бюджета по отдельным доходным источникам предлагается уменьшить годовые планы по налогу на добавленную стоимость, по дивидендам на акции и прочим налоговым доходам. Одновременно, исходя из ожидаемой оценки выполнения плана областного бюджета по отдельным доходным источникам, предлагается увеличить годовые планы по налогу на доходы в сумме 3 миллиарда, по налогу на недвижимость 18, экологическому налогу 1,5 миллиарда, процентов за пользование денежными средствами 20 миллиардов. В результате собственные доходы областного бюджета будут уменьшены на 127 миллиардов рублей. Уносяцца змены таксама і ў асобныя напрамкі расходаў. У прыватнасці, павялічацца выдаткі абласнога бюджэту на развіццё сельскай гаспадаркі. 10 новых энерганасычаных трактароў на бясплатнай аснове паступяць у гаспадаркі Віцебскай вобласці для тэхнічнага выпрабавання. Пагадненне падпісалі Мінскі трактарны завод і Віцебскі аблвыканкам. Падчас сустрэчы абмяркоўваліся пытанні паставак тэхнікі для патрэб сельскай гаспадаркі. Толькі ў гэтым годзе гаспадаркі Прыдзення атрымалі больш за 800 новых сельгасмашын маркі «Беларусь». Яшчэ каля 3000 трактароў неабходна абнавіць. 40% машыны трактарнага парку вобласці гэта тэхніка, старэйшая за 10 год. Не менш востра стаіць і праблема рамонту машын, які ажыццявіць на мясцовых прадпрыемствах вобласці немагчыма. В условиях ремонтных предприятий Витебской области мы можем делать многое, но, скажем так, можем делать крупноузловой ремонт, двигателя, корпуса сцепления, коробки передач, мосты. Но есть трактора, которые требуют капитального ремонта на Минском тракторном заводе. Это тема, которая в бытность Советского Союза была очень популярна, агрегатный ремонт. Нормативно-правовая база, в принципе, этого еще не позволяет делать, но мы хотим показать, что на базе Витебской области это возможно сделать. Кстати, я вам открою небольшой секрет. Одновременно мы будем проводить переговоры, чтобы в коммунальном хозяйстве города Витебска применять технику с новыми экологическими нормами, Stage 3, то, что мы поставляем в Европу. И на данную тему губернатор уже разговаривал с Министерством природных ресурсов. Кіраўніцтва МТЗ і Віцебскі аблвыканкам таксама дамовіліся аб адкрыцці ў Віцебску фірменнага магазіна па продажы запасных частак для трактароў. Асаблівую патрэбу ў гэтым маюць фермерскія гаспадаркі. Віцебскі аблвыканкам і раённыя ўлады пачалі распрацоўку праграмы інвестыцыйнага і інавацыйнага развіцця рэгіёна на 2016-2020 гады. Эканамічны эфект і карысць для рэгіёну павінны стаць галоўнымі прынцыпамі для распрацоўшчыкаў, падкрэсліў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Аб новых падыходах да новай праграмы наш карэспандэнт Інна Кір'енкава. Разлічваць на фінансавую падтрымку з бюджэту ва ўмовах эканамічнага крызісу не прыходзіцца. Таму ў праграму інвестыцыйнага і інавацыйнага развіцця Віцебскай вобласці на 2016-2020 гады старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў патрабаваў уключыць тыя праекты, рэалізацыя якіх дасць найбольшы эканамічны эфект. Мы должны, наоборот, серьезно продумать и делать те проекты, которые молниеносно будут давать отдачу. Банк сам отбирать будет те проекты, которые наиболее эффективны. А нам необходимо доказать, убедить специалистов банка, что это действительно так. А зачастую мы относились, ну, будем говорить мягко, не совсем с полной ответственностью к подбору проектов. Не пазней, чым да 1 снежня раёнам неабходна ўнесці прапановы па фарміраванні інвестыцыйнай і інавацыйнай праграмы вобласці на наступныя 5 гадоў і прадставіць праекты з бізнес-планам, якія б улічвалі эканамічныя інтарэсы. Галоўнае – актыўней працаваць з інвестарам. Мы должны сегодня создать им условия, чтобы он с желанием и уверенностью, что он не потеряет вложенный капитал, пришел к нам в регион. Пры распрацоўцы новага праекту неабходна ўлічыць памылкі праграмы гэтага пяцігоддзя. Трэць яе праектаў так і засталіся нерэалізаванымі. Укладзеныя вялікія сродкі, а належнага эфекту яны не далі. Віт-Агра, Віцебскі лён, Віцебск рыба. Большасць мерапрыемстваў гэтых падпраграм аказаліся нявыкананымі. І прычына не толькі ў недахопе фінансавання. Не было дзейсных прапаноў з боку мясцовых органаў улады. Слаба вёўся пошук інвестара. У рэгіёнах прыцягнулі толькі трэць запланаваных інвестыцый, што адмоўна адбілася на стварэнні новых прадпрыемстваў і развіцці вытворчасці ў цэлым. Снизился экспорт, снизился в текущем году розничный товарооборот. Конечно, здесь надо говорить, что есть и объективные причины, но очевидно и другое. Результатами, связанными с финансами, эффективностью, конечно, сегодня нельзя говорить и быть удовлетворенным. Пры фарміраванні новай праграмы старшыні райвыканкамаў павінны абраць пад асабістую адказнасць перспектыўныя праекты, абавязкова з прыцягненнем прамых інвестыцый, у тым ліку замежных. І сёння гэта першасная задача кіраўнікоў на месцах. Інна Кірыенкава, Дзмітрый Котаў, навіны, Віцебск. Год у эфіры. Тэлеканал «Віцебск» адзначае сёння першы дзень нараджэння. 27 кастрычніка 2014 года ён з'явіўся ў тэлевізійнай праграме. Яго праекты ўжо палюбіліся тэлегледачам. Пра першы год і эфірныя планы ў матэрыяле Аляксандра Камовіча. Тэлеканал «Віцебск» у эфіры 17,5 гадзін, 7 дзён на тыдні. Журналісты робяць стаўку на навіны, прычым праграма «Віцебскі веснік» чаргуецца ў эфіры з прамым уключэннем са студыі радыё Віцебска. У нядзелю для тэлегледачоў выходзіць выніковы выпуск навін «7 дзён». Вітаю вас. Сёння нядзеля, 25 кастрычніка. У эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». Навіны, забаўляльныя, пазнавальныя праграмы, гістарычныя праекты. Журналісты тэлеканала «Віцебск» працуюць па ўсёй вобласці. У іх шмат новых ідэй. Если честно, мне, например, ну никак не верится, что было время, когда в Витебске не было телеканала «Витебск». Мне не верится, что еще год назад вообще не было программы «7 дзён», не было программы «Время арт», не было «Абракадабры» нашей любимой, не было программы «Удачи на даче», программы «Регион». Ну не верится, что еще год назад не было программы «Вечерний Витебск». И сегодня я хочу сказать большое спасибо всей нашей большой дружной команде. Это ни много ни мало 120 человек, которые все это придумали, которые все это сделали. И теперь нас ждут в этом году новые какие-то идеи, у нас обязательно будут новые декорации, новые проекты. В общем, то ли еще будет. Праграма пра мастацтва «Время арт» нарадзілася разам з тэлеканалам «Віцебск». За гэты час яе студыю наведалі самыя значныя персоны культурнага асяроддзя. У нас настолько много художников, творческих людей. И люди хотят говорить об искусстве, хотят слушать. К нам приходили люди, вы не поверите, еще передача была в проекте создания, а люди приходили и спрашивали, нуждаются в такого рода передачах, хотят говорить о духовности, об искусстве, о культуре. И это было не случайное стечение обстоятельств, потому что такая программа нужна всем. І зразумела, знайшлі сваё месца ў эфірнай сетцы дзіцячая пазнавальна-забаўляльная праграма «Абракадабра» і моладзевае ток-шоу «За делом». «Абракадабра» – это же настоящий бренд нашей телерадиокомпании. И вместе с рождением телеканала родился и третий сезон. И вот нам очень приятно получать от наших маленьких телезрителей вот такие замечательные, красивые, даже сладкие и самые настоящие письма. Поэтому пишите, смотрите «Абракадабра» каждое воскресенье. Адна з самых папулярных і любімых гледачамі праграм — «Вячэрні Віцебск». Кожны вечар у прайм-тайм вядучыя тэлевізійнага кафе сустракаюць гасцей, дапамагаюць дзеткам з інтэрната шукаць новыя сем'і, а яшчэ знаходзяць герояў архіўных здымкаў. Еще на стадии обсуждения концепции программы мы все очень хотели, чтобы все эфиры наши были очень живые. Живые во многих планах, начиная от живой музыки, которую мы в большинстве случаев хотим и приветствуем. Заканчивая тем, чтобы все то, что происходит у нас в программе, было очень нужным, актуальным. Дарэчы, сёння ў прамым эфіры праграмы «Вячэрні Віцебск» адбудзецца розыгрыш каштоўных прызоў, сертыфіката на навучанне ў аўташколе і мабільнага тэлефона ад партнёраў праграмы. Уключаем кнопку тэлеканала «Віцебск» у 19:00 і выйграем. 27 октября телеканал «Витебск» и передача «Вечерний Витебск» отметят год своего пребывания в эфире. И по такому случаю мы решили для наших зрителей приготовить особые подарки совместно с нашими спонсорами, партнерами, мобильные телефоны. Это Android-смартфон и сертификат на обучение в автошколе «Главная дорога» и «Профессионал». Любой желающий сможет поучаствовать в прямом эфире в розыгрыше этих призов, и кому-то обязательно они достанутся. При этом география розыгрыша — это весь город Витебск. Не буду пока раскрывать все интриги, но поучаствовать сможет абсолютно любой витебчанин. Адзін год — гэта толькі пачатак. Наперадзе шмат новых праектаў, займальных праграм, знакамітых гасцей і яскравых імёнаў. Глядзіце, не праслухайце. Аляксандр Камовіч, Ян Пчэльнікаў, Леанід Табола. Навіны Віцебск. Глядзіце навіны нашай вобласці на тэлеканале «Віцебск». Я развітваюся з вамі. Усяго добрага і да сустрэчы.